Вступая в ряды партизан, присягаю не сложить оружие до тех пор, пока Беларусь не будет освобождена от захватчиков. Партизанская клятва, не раз подтвержденная боевыми делами. Страница истории народной борьбы с фашизмом в проекте «Брещина партизанская». З мэтай атрымання важнай інфармацыі аб дыслакацыі і баявых дзеяннях варожых фарміраванняў у кожным партызанскім атрадзе ці брыгадзе дзейнічалі разведчыкі. У штабе пінскай партызанскай брыгады, якая знаходзілася на тэрыторыі атрада імя Орджанікідзе ў Іванаўскім раёне, спецыялісты па атрыманню стратэгічна важнай інфармацыі пра дзейнасці намеры ворага таксама былі. Землянка разведчиков находилась неподалеку от штаба командования лагеря. В состав групп разведки, как правило, входили партизаны помоложе возрастом, физически крепкие молодые парни, потому что передвижение на большие дистанции требовало физической подготовки. У сваіх шматлікіх акцыях іванаўскія партызаны-разведчыкі выкарыстоўвалі метад нечаканых удараў. Іх планаванне патрабавала выключнай арганізацыі. Для гэтага ў спецыяльна адведзенай зямлянцы праводзіліся пасяджэнні баявой разведвальнай партызанскай групы. Сёння гэтая зямлянка – частка мемарыяльнага комплексу партызанскай славы Карасіна. Именно сюда стекалась вся важная информация о месте расположения противника в ближайших населенных пунктах. Также велся контроль и наблюдение за перемещением составов противника как на железных дорогах, так и на автомобильных дорогах, за перемещением личного боевого состава, живой силы противника. Плюс велось наблюдение за аэродромом немцев, который находился в Любешове. Цалкам ліквідаваць ворага можна толькі ў адным выпадку. Калі паспець гэта зрабіць за 10-15 хвілін, не больш. Калі бой зацягнецца, ты будзеш знішчаны. Гэта ісціна, якую мала хто ведае, але якую ведаць трэба. Кароткі прамежак часу для падрыхтоўкі і некалькі хвілін для вядзення агню. Але такога агню, які гарантуе знішчэнне і татальную ліквідацыю. Засада – гэта мастацтва. Асноўным практычным дапаможнікам для іванаўскіх партызан-разведчыкаў была тапаграфічная карта мясцовасці, якую патрэбна было ведаць дасканала. Але поспех у баявых разведвальных аперацыях залежаў таксама і ад трываласці саміх байцоў. Каб быць у стане пастаяннай баявой гатоўнасці, іванаўскія партызан-разведчыкі праходзілі перападрыхтоўку. На тэрыторыі лагера дзейнічала інтэрактыўная пляцоўка, якая дазваляла праводзіць заняткі кожны дзень. Командованием лагеря и людьми, ответственными за обучение разведки, велось ежедневные учения на территории лагеря по занятиям как круговой обороны, так и отрабатывались навыки скрытного передвижения на местности. Таксама ў лагеры іванаўскіх партызан існавала школа падрыўніка, якая давала веды па асновах падрыўной дзейнасці і падрыхтоўцы дыверсій на чыгункі. Бронецягнік ад'ехаў ад станцыі на 400 метраў і спыніўся. Я ўзяў 2 байцоў і павёў у напрамку да станцыі. Адышлі метраў 200. Бачу, да станцыі наблізіліся 2 нямецкія танкі. Адзін з іх стрэліў па бронецягніку. Снарад прабіў ліст жалеза і падпаліў боепрыпасы. Мы былі вымушаны адарваць аўтасчэпку, і вагоны пакаціліся з гары ўніз. На мосце яны ўзарваліся. Партызаны-разведчыкі не толькі парушалі планы фашыстаў вывозіць з акупіраванай тэрыторыі прадукты харчавання і зброю. Яны выконвалі важную місію, не дазвалялі немцам адчуваць сябе гаспадарамі на беларускай зямлі. Они воевали бок о бок, делили удачи и неудачи, но никогда не делили родину, одну на всех, как общую победу.